Вітаю вас у Агора Беларусь Інвектор. Я Ганна Любакова. Сёння мы абмяркуем, як Еўразвяз павінен фармаваць свае падыходы да рэжыму Александра Лукашэнкі ў хутказменлівым геапалітычным кантэксце. Некалькі падзеяў фармуюць гэтую дыскусію. Магчымы абмежаваны дыялог паміж Злучанымі Штатамі і Менскам, уключаючы абмеркаванне палітычных вязняў, зрух глобальнай увагі, выкліканы вайной з удзелам Ірану, якая таксама ўплывае на вайну ва Ўкраіне, і палітыка Ўкраіны ў дачыненні да Беларусі, якая змяняецца і дзе спалучаюцца санкцыі супраць рэжыму і наладжванне кантактаў з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Я рада вітаць віцэ-прэзідэнта Еўрапарламенту Марціна Гойсіка, дэпутата Еўрапарламенту з Літвы Даніса Жалімаса і Франака Вячорку, галоўнага дарадцу Святланы Ціханаўскай. Давайце пачнём з шырэйшага геапалітычнага кантэксту. Нядаўна Александр Лукашенко пацвердзіў, што абмеркаванні са Злучанымі Штатамі ўключаюць вызваленне палітычных вязняў, а таксама зняцце санкцый. Віцэ-прэзідэнт Гойсік, які падыход Еўразвязу да такога роду разыходжання, мне здаецца, паміж палітыкай ЗША ў дачыненні да беларускага рэжыму і палітыкай Еўразвязу. Ці назвалі б вы гэта разыходжаннем? І як Еўразвяз павінен на гэта рэагаваць? Ну, на жаль, пры адміністрацыі Трампа тое, што мы бачым, гэта вельмі непрадказальны падыход. І, на жаль, яшчэ больш падыход замірэння ў дачыненні да рэжыму Пуціна і цяпер, магчыма, да рэжыму Лукашэнкі. І гэта дакладна не тыя навіны, якія можна вітаць. Я б сказаў, што было б добра ўбачыць вызваленне палітычных вязняў, гэта без усялякіх сумневаў. Але ў той жа час, я думаю, гэта было б занадта вялікай перамогай для рэжыму Лукашэнкі, фактычна даць яму зняцце санкцыяў. І я шчыра спадзяюся, што Еўропа не пойдзе гэтым шляхам, калі да гэтага дойдзе, і працягне ціск дзеля вызвалення палітычных вязняў і, вядома, вяртання дэмакратыі і свабоды ў Беларусь. Спадар Жалімас, вы з Літвы. Літва была адным з самых моцных прыхільнікаў, калі гаворка ідзе пра ціск на рэжым Лукашэнкі, калі гаворка ідзе пра санкцыі. Якая ваша думка? Як пераканацца, што не будзе перамогі Лукашэнкі, калі гаворка ідзе пра такі зменлівы падыход ЗША да рэжыму? Я мяркую, для Еўразвязу, вядома, мы павінны прадэманстраваць вельмі жорсткія ўмовы. Я маю на ўвазе, што мы атрымліваем узамен. І дагэтуль мы не атрымалі ніякага адказу. Прынамсі таму, што гаворка ідзе не толькі пра вызваленне палітычных вязняў, але і пра тое, якія крокі павінны быць зроблены далей. І я думаю, што занадта наіўна чакаць ад Лукашэнкі, што ён, напрыклад, зробіць пэўныя крокі, не ведаю, дзеля правядзення або падрыхтоўкі сапраўдных дэмакратычных выбараў. Але гэта павінна быць умовы Еўразвязу. Інакш Еўразвяз проста страціць свае каштоўнасныя асновы. І гэта яшчэ адно адрозненне ад ЗША. Дакладней, ад адміністрацыі Трампа, бо ЗША не такія аднародныя. Але вядома, калі адміністрацыя ЗША і Трамп адмаўляюць нават існаванне міжнароднага права ўвогуле, мы не можам дазволіць сабе такі ж падыход. І я думаю, што прычына гэтых разыходжанняў галоўным чынам у такім падыходзе да міжнароднага парадку, заснаванага на правілах. Хутка кароткае ўдакладненне адносна ўмоваў, якія вы згадалі. Што менавіта вы маеце на ўвазе? Вы маеце на ўвазе міграцыйны крызіс? Вы маеце на ўвазе ўварванне ва Ўкраіну, так? Усё. Калі вы пачынаеце любое ўзаемадзеянне, мы павінны ведаць, што будзе зроблена ў адказ. Напрыклад, для зняцця пэўных санкцый, не толькі вызвалення ўсіх палітычных вязняў, але, як вы згадалі, і ў цэлым дэмакратызацыя краіны. Мы можам, напрыклад, дамовіцца пра пэўны графік, але гэта нешта вельмі гіпатэтычнае. Я не веру ў такую перспектыву, пакуль Лукашенко застаецца пры ўладзе. Франак, мы записываем гэта 18 сакавіка. Джон Кол, спецпасланнік ЗША па Беларусі, знаходзіцца ў Вільні. Значыць, ён на шляху ў Менск, спадзяёмся. І мы ўбачым зноў жа, мы спадзяёмся новыя вызваленні, новых палітычных вязняў, вызваленых з беларускіх турмаў. Калі ласка, падзяліцеся тым, што вам вядома. Я разумею, што вы не можаце шмат сказаць, але мы тут, каб сфармуляваць асноўныя пасылы. Вядома, гэта занадта далікатная тэма, каб яе абмяркоўваць. І дзякуй Джону Коулу, які вядзе гэтыя перамовы. Даволі складана піць гарэлку з Лукашэнкам, слухаць гісторыі Лукашэнкі і ў выніку атрымаць нешта ад Лукашэнкі. Таму я не магу сказаць, што гэта лёгкая праца, і мы вельмі удзячныя Джону Коулу і камандзе Дзярждэпартаменту за гэта. Але вядома, наша мэта не толькі вызваліць палітычных вязняў, але і спыніць рэпрэсіі, не дапусціць новых зняволеных, вывесці Беларусь з расійскіх абдымкаў, спыніць вайну
вайну. Вызваленне вязняў — гэта першы крок. І здаецца, што мы зразумелі з амерыканцамі, што яны не цалкам змяняюць падыход. Яны ўваходзяць у гэты гуманітарны трэк перамоваў, мэта вызвалення палітычных закладнікаў. Але ўсё астатняе, як змена палітыкі Лукашэнкі, патрабуе значна большага. Мы спадзяёмся, што еўразвяз працягне свой ціск, будзе прытрымлівацца каштоўнасцяў. Заўсёды была такая розніца, бо Злучаныя Штаты заўсёды былі гэтым дрэнным паліцэйскім, калі гуляць у палітыку добрага і дрэннага паліцэйскага. Злучаныя Штаты заўсёды ўводзілі санкцыі, аказвалі ціск на Лукашэнку да 2020 года, а еўразвяз гандляваў з Лукашэнкам на мільярды еўра, дапамагаючы яму выжываць. Цяпер гэтыя ролі змяніліся. Цяпер менавіта еўразвяз абараняе каштоўнасці, прынцыпы, бо гэта перш за ўсё бяспека еўразвязу. А Злучаныя Штаты маюць гэты транзакцыйны падыход да Лукашэнкі. Калі мы разыграем гэта эфектыўна, гэта можа даць вынік. Але мы просім еўразвяз не пачынаць гуляць у тую ж гульню, бо тое, што Трамп робіць з Лукашэнкам, можа рабіць толькі Трамп. Калі гэта будуць рабіць еўрапейскія лідары, Урзуля фон дер Ляйен або канцлер Мерц, эфект можа быць зусім іншы. Ён можа быць супрацьлеглы. Лукашенко будзе прыніжаць, нічога не дасць, а Еўропа будзе выглядаць слабой. Ці сказалі б вы, што тады павінна быць больш каардынацыі паміж ЗША і еўразвязам? Як бы вы гэта ацэнілі? Я думаю, што ёсць пэўная каардынацыя, асабліва ў пытанні палітычных вязняў. Амерыканскі бок інфармуе еўрапейскую службу замежна-палітычнай дзейнасці пра свае планы. Яны сустракаюцца з літоўскім урадам, і Джон Коул сустракаецца з літоўскімі прадстаўнікамі. Таму, калі мы гаворым пра палітычных вязняў і гуманітарныя намаганні, ёсць дастатковы абмен. Ёсць каардынацыя. Польскі ўрад сказаў, што яны ў кантакце з амерыканскімі перамоўнікамі, з Джонам Коулам. І менавіта амерыканцы цяпер вядуць перамовы таксама і ад імя Еўропы. Дазвольце нагадаць, што большасць замежнікаў, вызваленых амерыканцамі раней, у гэтым годзе былі грамадзянамі еўрапейскіх краін. Так што можна сказаць, што амерыканцы цяпер вядуць перамовы за людзей, у тым ліку і ад імя Еўропы. Як мы таксама ведаем, еўрапейскія санкцыі цяпер мацнейшыя і, верагодна, важнейшыя, калі гаворка ідзе пра ціск на рэжым. Але ёсць яшчэ адна форма ціску, якую я хацела б згадаць. На мінулым тыдні адбылося вялікае развіццё падзеяў. МКС, Міжнародны крымінальны суд, пачаў расследаванне злачынстваў беларускага рэжыму супраць уласнага народу, уключаючы дэпартацыю і пераслед, звязаныя з рэпрэсіямі пасля 2020 года. Спадар Жалімас, як канстытуцыйны юрыст і былы старшыня Канстытуцыйнага суда Літвы, вы уважліва сашлі за гэтымі падзеямі. Якія практычныя наступствы можа мець расследаванне МКС для справядлівасці цяпер або, магчыма, у доўгатэрміновай перспектыве для будучай адказнасці, якая, спадзяёмся, настане? Я думаю, што і тут мы можам убачыць яшчэ адно адрозненне паміж амерыканскім і еўрапейскім падыходам, бо ЗША нават самі ўводзяць санкцыі супраць МКС, вядома, за іншую дзейнасць. Але ўсё ж гэта таксама дэманструе падыход да міжнароднага правасуддзя як такога. А еўразвяз, і я думаю, гэта пазіцыя застанецца такой жа, разглядае справядлівы мір. У канцы мы павінны мець нейкі мір, які павінен быць справядлівым мірам. Справядлівы мір немагчымы без справядлівасці, без ажыццяўлення справядлівасці. Таму гэтае расследаванне сапраўды вельмі важнае. Чаму яно яшчэ важнае? Мы бачым, што МКС — гэта сапраўды аб'ектыўны незалежны міжнародны орган, які ажыццяўляе міжнароднае правасуддзе. І ў нас было вельмі малае акно, каб адкрыць доступ да гэтай міжнароднай юрысдыкцыі. Бо насамрэч Беларусь не ёсць дзяржавай удзельніцай рымскага статуту МКС. Таму толькі Літва, не толькі Літва, але фактычна некаторыя суседнія краіны, уключаючы Літву, маглі звярнуцца ў МКС або перадаць яму сітуацыю ў Беларусі. Бо пэўныя наступствы пэўных злачынстваў, не ўсіх злачынстваў супраць чалавечнасці, учыненых беларускім рэжымам, але пэўных злачынстваў таксама закранулі Літву. Я маю на ўвазе, што ў нас ёсць тысячы уцекачоў, якія знайшлі прытулак у Літве, баючыся, што іх будуць пераследаваць беларускія ўлады. І нават у такім абмене, я маю на ўвазе вызвалення палітычных вязняў, мы таксама маем дэпартацыю фактычна, бо іх дэпартуюць з тэрыторыі Беларусі. Як не парадаксальна, але гэта таксама злачынства супраць чалавечнасці паводле рымскага статуту МКС. І мы павінны памятаць адну рэч. Так, міжнароднае правасуддзе можа быць нібыта адкладзена, можа прыйсці вельмі позна, але яно непазбежна прыходзіць амаль ва ўсіх выпадках. Так што ў доўгатэрміновай перспектыве яно будзе мець вельмі важную ролю. Бо ў пабудове справядлівага міру немагчыма абысціся без прыцягнення да адказнасці ўсіх тых, хто адказны за рэпрэсіі супраць беларускага народу.
Нават адкладзенае правасуддзе ўсё роўна застаецца правасуддзем. Віцэ-прэзідэнт Гойсік, крыху, магчыма, правакацыйнае пытанне. Як вы думаеце, гэта балюча для рэжыму Беларусі? І як гэтае расследаванне МКС упісваецца ў шырэйшую палітыку еўразвязу ў дачыненні да рэжыму? ICC is an independent body, and that's very important because МКС гэта незалежны орган, і гэта вельмі важна, бо гэта не палітычны працэс. Гэта пытанне сапраўды фундаментальнага правасуддзя. І тут, я думаю, таксама важна, каб мы глядзелі не толькі, так бы мовіць, на галаву гідры, але і на ўсё цела. І важна паглядзець на дзеянні розных дзяржаваў-чальцоў ЕЗ, асабліва ў дачыненні да паездак людзей, якія могуць быць уцягнутыя ў злачынствы рэжыму Лукашэнкі. І ці ўбачым мы менавіта тут належную супрацу з МКС у расследаванні з боку еўрапейскіх дзяржаваў-чальцоў. Бо, на жаль, мушу сказаць, што на дадзены момант няма гарантыі, што ўсе яны будуць гэта рабіць. І мне не трэба называць вінаватых, але гэта прыкрая рэальнасць, з якой мы сутыкаемся на месцы. Цяпер, я думаю, вядома, публічна яны будуць прызнаваць, што гэта не праблема, што гэта, ведаеце, нейкае палітычнае дзеянне. Але я веру, што гэта баліць. І я сапраўды спадзяюся, што гэта будзе вельмі балюча для іх. Бо сапраўды важна, каб людзі Беларусі атрымалі правасуддзе. І я таксама лічу, што рэжым павінен атрымаць справядлівы суд. Бо гаворка ідзе пра справядлівы суд. Ведаеце, яны могуць выкласці свае аргументы, яны павінны быць сапраўды. Я лічу, што спрабаваць пазбегнуць пераследу тут – гэта баязлівасць. Бо калі ты верыш, што ты не вінаваты, тады ты павінен паўстаць і даказаць сваю невінаватасць перад незалежным судом. А МКС – гэта сапраўды вельмі паважаны незалежны суд для такіх тыпаў злачынстваў. Паглядзім, як будзе развівацца гэтая справа. Франак, тое ж пытанне да вас. Дык ці лічыце вы, па-першае, што гэта балюча для рэжыму, але таксама з вашай перспектывы як прадстаўніка дэмакратычных сілаў? Ці лічыце вы, што гэта дапаможа спыніць рэпрэсію Беларусі? Ці лічыце вы, што гэта дастаткова, каб аказаць ціск на рэжым? Балюча для рэжыму і дае надзею беларускім людзям, бо людзі гадамі чакалі, каб супраць рэжыму Лукашэнкі было пачата хоць нейкае расследаванне. І цяпер ёсць рэальны шанец выдаць ордар на арышты, які абмяжуе магчымасць Лукашэнкі падарожнічаць і выбірацца з ізаляцыі, абыходзіць санкцыі. Лукашэнка не Пуцін, ён значна слабейшы, без міжнароднай падтрымкі. І калі ён прызямліцца ў нейкай краіне, якая ёсць чальцом МКС, будзе рэальная пагроза яго арышту, бо з Пуцінам гэта іншая гісторыя. Так што, я думаю, гэта таксама пасылае моцны сігнал беларускай наменклатуры і чыноўнікам, якія ўдзельнічаюць у злачынствах Лукашэнкі, якія ўдзельнічаюць у дэпартацыях, арыштах, катаваннях, што ўсе злачынствы будуць дакументавацца, і з часам яны будуць пакараныя. Гэта вельмі важна. Я думаю, што гэта толькі пачатак. Правасуддзе не здзейсніцца заўтра ці праз некалькі тыдняў. Але нават падрыхтоўка, нават расследаванне, нават збор злачынстваў рэжыму вельмі важны для нас ужо цяпер. Калі Лукашенко абрынецца пасля гэтага расследавання, можа не адразу, але ведаеце, я называю гэта стратэгіяй тысячы парэзаў. Мы аслабляем Лукашенко рознымі сродкамі, санкцыямі, ізаляцыяй, МКС, універсальнай юрысдыкцыяй. І чым больш парэзаў мы наносім, тым слабейшая сістэма. А чым слабейшы Лукашенко, тым слабейшы і Пуцін, бо яны ўзаемазалежныя. Але гэта тэма пакуль не выйшла на першай палосы ў медыа. Але ці вы заўважылі нейкую паніку ўнутры рэжыму пасля гэтага? Паніка – гэта маўчанне, бо калі рэжым ігнаруе, пазбягае, не каментуе, гэта значыць, што ён у паніцы, бо ў іх не выпрацавалася рэакцыя. Гэта адбылося таксама пасля таго, як Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнтам Зеленскім 2 месяцы таму. Некалькі дзён яны не ведалі, як гэта каментаваць. Тое ж самае з МКС. Але я думаю, што праз некалькі дзён яны выпрацуюць адказ, што гэта нічога не значыць, ніхто не будзе пакараны. Але людзі ўжо прачыталі гэта, таму самыя важныя людзі вакол Лукашэнкі ўжо ўбачылі, што пакаранне прыйдзе. Франак, застануся з вамі і вернемся да сустрэчы, якую вы згадалі паміж Святланай Ціханаўскай і прэзідэнтам Зеленскім. Давайце пагаворым пра Ўкраіну і патэнцыйны візіт Святланы Ціханаўскай ва Ўкраіну ў Кіеў. Такім чынам, спачатку мы бачым, што падыход Украіны змяняецца, эвалюцыянуе, ёсць санкцыі, якія Ўкраіна ўвяла супраць беларускага рэжыму, і, вядома, запрашэнне, якое пасля гэтага прыйшло да Святланы Ціханаўскай. Як бы вы гэта ацанілі? Якія вашы надзеі? Я думаю, што, нягледзячы на ўсе гэтыя дыскусіі пра вайну і гэтак далей, Украіна цяпер адчувае сябе значна больш упэўнена. Украіна таксама адчувае сябе рэгіянальным лідарам. Мы бачым, як прэзідэнт Зеленскі гаворыць не толькі пра саму Украіну, але таксама пра Малдову, пра Беларусь, бо Украіна змагаецца за ўсё еўрапейскае суседства. І ўсё яшчэ ёсць вялікае жаданне Украіны прынесці змены не толькі самой Украіне і спыніць расійскую агрэсію, але і зрабіць увесь рэгіён больш бяспечным. І гэтая актыўнасць, гэты падыход у дачыненні да
Святланы Ціхановскай, заявы прэзідэнта Зяленскага пра справядлівасць у дачыненні да Лукашэнкі, той факт, што Украіна далучылася да санкцый, еўрапейскіх санкцый супраць Лукашэнкі, паказвае, што Украіна будзе больш актыўнай у справе Беларусі, і гэта будзе вельмі карысна для нас, для дэмакратычнага руху. Мы спадзяёмся арганізаваць гэты візіт у Кіеў як мага хутчэй. Ён проста замацуе ўсе дамоўленасці, якія ў нас ёсць. Украіна прызначыць спецпасланніка да дэмакратычных сілаў Беларусі, які будзе для нас амбасадарам і які будзе нашым мостам паміж Кіевам і дэмакратычнымі сіламі па ўсёй Еўропе. І я думаю, што разам мы зможам выпрацаваць практычныя крокі, што яшчэ мы можам зрабіць, каб аслабіць Лукашэнку і разам з ім аслабіць Пуціна. Віцэ-прэзідэнт Гойсік, як вы інтэрпрэтуеце такую эвалюцыю змянення падыходу ўкраіны да дэмакратычных сілаў Беларусі? І як вы бачыце супрацоўніцтва паміж Украінай і дэмакратычнымі сіламі? Ці дапаможа гэта будучай архітэктуры бяспекі рэгіёну? Ці можа еўразвяз тут дапамагчы? Магчыма, каардынаваць кантакты паміж двума бакамі? Well, I think it's important that the European Union is Ну, я думаю, важна, каб еўразвяз быў часткай гэтых дыскусій. Не абавязкова заўсёды навідавоку. Але будзе не менш важна бачыць гэта як рэгіён, які павінен працаваць разам, каб пабудаваць дэмакратычную будучыню. І я вельмі рады бачыць гэты рух з боку Украіны, бо, шчыра кажучы, гэта таксама ў яе ўласных інтарэсах. Гэта не толькі, магчыма, пытанне перспектывы праекцыі ўлады, але я думаю, што ў інтарэсах Украіны, яе ўласнай бяспекі і яе ўласнай будучыні не мець паўночнага суседа, які амаль стаў вялікай часткай нападу на яе і фактычна дазволіў нападу адбыцца са сваёй тэрыторыі. А ў выніку падзяляе адказнасць за жорсткія ваенныя злачынствы, якія там здзяйсняюць расейцы. І гэта нясе небяспеку і няпэўнасць, тады як дэмакратычная Беларусь – гэта аснова рэгіянальнай стабільнасці. Магчыма, не аснова для аднаўлення Пуціным савецкай сферы ўплыву, але гэта не тое, чаго хоча Еўропа. Спадар Жалемас, Беларусь не толькі суседка Украіны, але і суседка Літвы. Як вы думаеце, ці дапаможа больш цеснае супрацоўніцтва паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі, украінскім кіраўніцтвам, Украіна ўвогуле і ўразвязам, у гэтым сэнсе дэмакратычнаму пераходу ў Беларусі? Ці яшчэ зарана пра гэта казаць? Actually, it's one of the aims of this cooperation, because what for we are cooperating, of course. Насамрэч, гэта адна з мэтаў гэтага супрацоўніцтва, бо дзеля чаго мы супрацоўнічаем? Вядома, Украіну я магу толькі вітаць за гэтую змену стаўлення да Беларусі, бо Украіна таксама дэманструе, што яна не толькі абараняе сябе, яна не толькі абараняе ўсю Еўропу, але таксама прыносіць бяспеку Еўропе, або прынамсі спрабуе гэта зрабіць. І ніхто іншы, я думаю, акрамя суседзяў Беларусі, не ведае сітуацыю лепш. І ніхто іншы не можа лепш уплываць на магчымыя змены ўнутры Беларусі. Гэта натуральна. Мэта тут дэмакратызацыя Беларусі. Я цалкам згодны. І таксама сваім уласным прыкладам Украіна можа прадэманстраваць і паказаць еўрапейскую перспектыву. Не будзем забываць пра перспектыву. Калі Беларусь больш не будзе саўдзельніцай усіх злачынстваў, здзейсненых Расеяй, тады яна павінна быць часткай Еўропы. І Беларусь не павінна заставацца ў нейкай шэрай або нейтральнай зоне. Але насамрэч вельмі важна таксама тое, што Беларусь, выносячы ўрокі з Украіны, можа стаць будучым чальцом еўразвязу. І гэта наша канчатковая мэта. Гэта павінна ўспрымацца як наша канчатковая мэта. Гэта вельмі абнадзейвае, і я спадзяюся, што гэта будзе, я думаю, шырэй успрымацца тут у ЕЗ, што мы павінны даць, я лішу, еўрапейскую перспектыву беларусам. Але давайце пяройдзем да іншай тэмы, бо мы не можам ігнараваць канфлікт на Блізкім Усходзе, вядома, уключаючы Іран. Віцэ-прэзідэнт Гойсік, на ваш погляд, мне здаецца, што ў пэўным сэнсе пераключэнне ўвагі з Украіны на канфлікт на Блізкім Усходзе магло б неяк аслабіць ціск на Маскву і ўскосна на Менск. It's a complex situation because one thing is, yes, in the headlines. Гэта складаная сітуацыя, бо адна справа, як пасля гэтага пераключаецца ўвага ў медыя і грамадстве, а другая, ці значыць гэта, што ўвага палітыкаў і ўвага на месцы таксама пераключылася? Не зусім. І я павінен сказаць, што менавіта тут вы бачылі выразны сігнал практычна ад усіх еўрапейскіх лідараў у адказ на просьбу рэжыму Трампа. О, мы пойдзем туды самі, а цяпер дашліце нам дапамогу, каб забяспечыць бяспеку Хурмузскай пратокі. Прабачце, хлопцы, вы
ў гэта ўлезлі. Мы не можам цяпер браць на сябе адказнасць, асабліва калі ўлічыць, што вы таксама атакавалі нас не надта прыемным чынам. Але для мяне гэта таксама не толькі сігнал сказаць не Дональду Трампу. Гэта таксама сігнал таго, што еўрапейскія лідары настроеныя захоўваць падтрымку Украіны як свой прыярытэт. Бо гэта сапраўды адпавядае нашым уласным інтарэсам, каб Украіна заставалася свабоднай, бо Украіна змагаецца за свабоду Еўропы. І таму мы не можам цяпер раптам падумаць: «О, мы будзем займацца Іранам». Цяпер шырэйшыя наступствы яшчэ і ў тым, што з аднаго боку можна бачыць, што будзе менш падтрымкі з боку Ірану для Расіі. Але з іншага боку, тое, што адбываецца ў Хурмузскай пратоцы з прычыны гэтай амерыкана-ізраільскай эскалацыі, павялічвае цэны на нафту і газ, што, адпаведна, вядзе да росту прыбыткаў рэжыму Пуціна. Так што гэта складаная сітуацыя. І пры тым, што ў ЗША, відавочна, няма ніякага плану адносна змены рэжыму. Канчатковы вынік на дадзены момант выглядае прыкладна як той жа самы рэжым, але з яшчэ большай колькасцю ястрабаў наверсе. І я спадзяюся, што гэта не тое, чаго яны хацелі. Гэта, здаецца, нікому асабліва не дапамагае. Таму мы павінны назіраць і павінны трымаць фокус на тым, каб Украіна заставалася свабоднай і каб мы заставаліся свабоднымі і незалежнымі. І апошняя заўвага, вельмі важная. Гэта паказвае, наколькі важна для Еўропы пазбавіцца сваёй залежнасці ад выкапнёвага паліва. Бо той факт, што мы павінны імпартаваць так шмат нафты і так шмат газу, робіць нас закладнікамі гэтых рэчаў, робіць нас закладнікамі Расіі, сітуацыі ў Персідскім заліве, паставак з ЗША. Тады як, калі мы сапраўды засяродзімся на аднаўляльных крыніцах энергіі, энергаэфектыўнасці, гэта і ёсць наша свабода і незалежнасць, а таксама дабрабыт, бо грошы, якія мы адпраўляем за мяжу, застаюцца ў еўрапейскіх сем'ях, застаюцца ў еўрапейскіх кампаніях і дазваляюць усім нам жыць лепш. Вялікі дзякуй за гэта. Тут мы закранаем шырэйшую геапалітычную сітуацыю, але Франак вельмі коротка. Як канфлікт на Блізкім Усходзе ўплывае на беларускі рэжым? Як вы думаеце, ці ёсць нейкія наступствы? Я думаю, Лукашенко занепакоены, назіраючы калапс Мадура, блакаду Кубы, назіраючы, як Трамп паводзіць сябе з іранскім рэжымам. Ён занепакоены, што тое ж самае можа здарыцца і з ім. І цяпер, калі Трамп патрабуе вызвалення ўсіх палітычных вязняў, гэта гучыць страшна для Лукашэнкі. І вядома, псіхалагічна ён адчувае сябе вельмі няўпэўнена, бо губляе сяброў аднаго за адным. Калапс рэжыму аятолаў быў бы карысны для Беларусі яшчэ і таму, што Лукашенко выкарыстоўваў Іран для транспартавання тавараў пад санкцыямі. Напрыклад, калійныя ўгнаенні. Пасля таго, як Літва ўвяла санкцыі на транзіт, яны ішлі праз Іран у Індыю і іншыя краіны. І я думаю, што ў кароткатэрміновай перспектыве, а можа і ў доўгатэрміновай, гэтая вайна можа дапамагчы аслабіць Лукашэнку. Вялікі дзякуй за гэтую дыскусію. Беларусь застаецца вельмі важным пытаннем для еўрапейскай бяспекі і дэмакратыі. Дзякуй віцэ-прэзідэнт Марцін Войсік, дэпутат Еўрапарламенту Даніс Жалімас і Франак Вечорка. І, вядома, наша аўдыторыя. Дзякуй. Да наступнага разу.